Сёння на Гродзеншчыне, як і па ўсёй Беларусі, прайшло апошні цэнтралізаваны тэсціраванне ў рэзервовыя дні. Здавалі тэсты тыя абітурыенты, якія па ўважлівай прычыне не змаглі з'явіцца на ЦТ ў межах асноўнага графіка. 23 ліпеня адбылося выпрабаванне па ўсіх прадметах, акрамя рускай і беларускай моў. Зарэгістравалася для праходжання іспыту 19 чалавек. Увогуле 69 абітурыентаў выказалі жаданне прайсці ЦТ ў рэзервовыя дні. Імі было выканана 85 тэстаў. Кампанія сёлета прайшла спакойна, без парушэнняў. У пунктах тэсціравання былі створаны камфортныя і бяспечныя ўмовы з захаваннем усіх эпідэміялагічных патрабаванняў. Фінальным этапам работы камісіі, якая сачыла за правядзеннем уступных выпрабаванняў, стане ўнясенне прапаноў па змене правіл, якія рэгулююць кампанію. Положительный опыт, когда по дням наиболее востребованных среди абитуриентов предложение будет, чтобы они проходили на протяжении двух дней, а не в один день. Это математика и русский язык. По поводу того, что нужно начинать тестирование в июле, ну, наверное, мы такое предложение вносить не будем. Все-таки июнь он более для абитуриентов приемлемый, потому что они уже еще находятся на том пике своей знаний и активности после государственных испытаний, проводимых в учреждениях образования, выпускных испытаний. Дарэчы, 38 абітурыентаў па Гродзенскай вобласці атрымалі 100-бальны вынік, большасць з іх па беларускай мове. Сертыфікаты ж пачнуць выдаваць 24 ліпеня. Тым, хто здаваў ЦТ па-за межамі асноўнага графіка, 29 ліпеня.